Усім прывітанне. Сёння субота, выходныя, і мы вырашылі, як заўсёды, пашпацыраваць па горадзе. Тым больш сёння такое добрае надвор'е. Упершыню за 3 дні дзесьці зазірнула сонейка у горад. Вось. Ну і мы яшчэ хочам скатацца сёння ў суседнюю вёску, паглядзець на млын у галандскім стылі. Так што запрашаем правесці гэты дзень разам з намі. А вось гэта такі галоўны гарадскі парк у Хамельне. Ён не вельмі падобны да звычайнага парка, канешне. Яшчэ летам тут заўсёды выстаўляюць палаткі, штосьці прадаюць, заўсёды праходзяць нейкія фестывалі. Ну а вясной гэта выглядае прыкладна так. Тут усе адпачываюць, гуляюць з дзецьмі, у мячык. Вось. Ну і прыемна тут пашпацыраваць. Тут яшчэ ёсць сцэны, я так думаю, што тут можа нейкія прадстаўленні паказваюць летам. Вось, ну такое прыемнае месца. А вось тут летам будзе фонтан. Таксама будзе вельмі утульна, прыгожа. Тут такія скамеечкі пасядзець, адпачыць. Вось, ну ўжо, ведаеце, ёсць такое ў паветры адчуванне вясны. Сёння ў нас дзесьці 7-8 градусаў. Вось, і ўжо як быццам бы ўсё расквітае. Вось, вельмі, канешне, чакаем ужо цяпла сапраўднага. А яшчэ ў гэтым парку ёсць такі дэндрасад. Пакуль ён, канешне, выглядае не вельмі. Тут расліны яшчэ ў такім зімовым стане, але вось ёсць пралесачкі, бачыце. А вось яшчэ такая утульная беседка. Яна пакрыта вінаграднай лазой, да? І будзе вельмі прыгожа таксама, калі яна зацвіце. Вось. А гэта, дарэчы, вось будынак. Ён такі вельмі прыгожанькі. Гэта бальніца, ці то нейкі дом адпачынку, да, нейкага санаторнага, штосьці такое. Вось, і таксама такі будынак прыгожы, так, гэта прыгожа выглядае. Дарэчы, вось, пра што я казала, ўжо ўсё пакрыху квітнее. Ось ужо з'яўляюцца кветачкі. Весна хутка. Тут цячэ рэчка, яна называецца Хамель. Мы яе празвалі Хамельнка. Вось, ад яе пайшла, напэўна, назва горада. Глядзіце, якое неба прыгожае. Казка. Это мы ўжо, карацей, прыехалі ў эту вёску, дзе знаходзіцца млын. Як яна называецца? Тюндерн. Тюндерн. Ну, гэта я хаця б магу выгаварыць. А то мы тут днямі ездзілі ў горад Хесіш-Ольдендорф, і вось падаецца назва, ну, не цяжкая, але я гэта вучылася выгаварваць. Ну, некаторы час мне спатрэбіўся для таго, каб яе правільна выгаварыць. Вось, таму што, ну, вось ёсць у нямецкай мове нейкія такія спалучэнні гукаў і літар, якія, ну, менавіта мне даюцца цяжка. Дзіма добра ведае нямецкую, а для мяне яна новая, таму вось нейкія вось гэтыя асабліва цвёрдыя гукі, калі яны побач стаяць, вось мне цяжкавата. Слухайце, сапраўдная вёсачка. Вось нават гаспадарства ёсць, гаспадарка такая. Ну і так міленька тут. Всё, ўжо мы падыходзім да млына. Вось ён ужо віднеецца. Прыгожненька стаіць, да? Маляўніча. Да, маляўніча. І самае цікавае, што мы яго бачылі некалькі тыдняў таму з аднаго з гэтых халмоў. Да? Мы хадзілі ў парк. Ну, хутчэй не ў парк, а ў лес. Вось, і крыху бачылі. Ось такая прыгажосць. Такі прыгожы млын. Паглядзіце, якія тут далягляды. Яшчэ вось людзі катаюцца. Веладарожка такая. Вельмі прыгожа. Вунь, дарэчы, віднеецца АЭС. Вельмі блізка да нас знаходзіцца, але яна ўжо амаль не працуе. Яе выводзяць паціху з працы.
Крыху почиталі з гісторыі, што Цюнтар, вось гэтая вёсачка, упамінаецца ўпершыню ў 1040 годзе. Вось, але вось гэты млын, ён не настолькі стары, яму толькі 140 год. Але толькі 140, але гэта таксама шмат. Вось, некалькі разоў тут быў рамонт. Вось, і вось так яна выглядае добра. Прыгожа. Ну і тут просто такая маляўнічасць, просто паглядзіце. Зараз мы яшчэ падыдзем, там яшчэ Везер цячэ, рака, якая цячэ і ў нас у горадзе таксама. Вось. Ну і тут, конечно, просто прыгажосць. Там яшчэ такая лавачка стаіць, можна пасядзець, паназірацца вось такой вось прыгажосцю. Слухайце, ну не перадаць просто словамі. Тут трэба адчуваць, якая тут просто неверагодная атмасфера, неверагодная прыгажосць, як быццам бы ў нейкай казцы. Но я сапраўды вось у Германії адчуваю сябе вельмі часта як у казцы, нават не толькі ў нашым горадзе казачным, а проста вось асабліва на прыродзе. Неверагодная прыгажосць. Ёсць і рака, і халмы, і нейкія ўзгоркі, і такія вось палі, далягляды проста, ну, неверагодная прыгажосць. Вось мы падышлі да Везера. Вельмі хутка ён цячэ, канешне, вельмі хуткая рака. І вось там веладарожка. І вось калі па гэтай веладарожкі ехаць, то вось акурат трапляеш да нас у горад. І туды далей. Тут увесь Везер, уздоўж усяго Везера ёсць веладарожка. Мне падаецца, гэта вельмі круто. У нас пакуль няма ровараў, але я думаю, што у хуткім часе мы іх набудзем і, магчыма, здзейснім вось такое падарожжа, потому што это просто кайф. Все, ўжо развітваемся з гэтым месцам цудоўным. Абавязкова будзем вяртацца. Вось. Ну і ўжо зараз ідзем на прыпынак і паедзем ўжо пакрыху дадому. Сёння яшчэ нам трэба будзе закупіцца ежай, бо заўтра ўсе крамы зачынены, як заўсёды ў нядзелю. Вось, і трэба падрыхтавацца. Глядзіце, якая атмасферная надпіс. Маленькая ведьмачка называецца бюро, тыпу турыстычнае бюро нейкае. Вось, яшчэ так свет добра падае. Вельмі прыгожа. Зараз мы ідзем у цэнтр вёскі, каб паглядзець царквушку. До рэчы, зараз убачыла гэты надпіс і успомнила, што мой самы любімы фільм у дзяцінстве называўся «Бібі, маленькая чараўніца». Я яго вельмі любіла, глядзела амаль кожны дзень, ён быў на мяне на касеце. Вось, і ён быў нямецкі. І я вось не так даўно яго пераглядзела спецыяльна, каб успомніць і каб паглядзець ужо крыху новымі вачыма. І там якраз пра маленькі такі гарадок, і вельмі шмат паказана вось гэтых фахверкавых домікаў і вось гэтых дахаў чырвоных. Вось, ну я вось зараз убачыла гэту маленькую ведзьмачку, вось, і успомніла, што глядзела такі фільм. Вось мы ўжо падышлі да царквы. Так прыгожа на яе сонейка падае. Вось такая царквушка. Прыехалі ўжо з гэтай вёскі ў наш горад. Зараз пойдзем у адну з нашых любімых крам, Рэве. Вось, і закупімся. Ну і пасля таго, як ужо закупімся, прыедзем дадому, і я пакажу вам, што мы купілі. Магчыма, камусьці з вас гэта таксама будзе цікава. Як і абяцала, здымаю распакоўку нашых тавараў, якія мы сёння купілі. Чек у нас атрымаўся на 89 еўра, але гэта, канешне, не на адзін дзень мы закупіліся, а прыкладна дня на 3. Ну і плюс у нас яшчэ штосьці было дома. Узялі вось такі сок, мы гэту фірму любім. Гэта адна фірма, якую мы любім, і вось яшчэ другая. Ну вось за гэты час мы паспрабавалі шмат якіх, але вось пакуль што гэтыя дзве нам больш за ўсё падабаюцца. Потым звычайныя такія таматы.
Рукола так само абсолютно звичайна. Помідори черрі. І вони вельми такі цікаві. Бачите, як такі з ребрышками. Вельми смачні, такі духмяні. Нам подобаються. Гэта Діма собі частенько бере паспрабаваць піва. Ён амаль не ўжывае алкаголь. І, быць у Германії не паспрабаваць піва, гэта, конечно, дзіўна. Вось, таму час ад часу ён купляе нешта такое проста паспытаць. Вось сёння гэта ганноверскае наша мясцовае тут піва. Вось будзе каштаваць. Далей вось такая морква ужо ачышчаная. Фарш свіна-говяжий. Гэта сліўкі звычайныя для гатоўкі. Ось такія агуркі. Да рэчы, што я заўважыла, што агуркі ўсё ж такі у Германії мне не вельмі падабаюцца. Мне не хапае, ведаеце, такіх маленькіх, ось такіх калючых агуркоў нашых звычайных. Магчыма, яны ў сезон з'явяцца, але пакуль што іх няма. Ось такі ж самы сок, толькі апельсінавы. Потім ось такі тваражок, ён мне вельмі падабаецца. Такі як штосьці сярэдняе паміж йогуртам і тваражком. Ужо нацёрты сыр. Што мне падабаецца, што тут вельмі шмат розных відаў нацёртага сыра, бо у нас быў толькі адзін брэст-літоўскі, наколькі я памятаю. Далей вось такі сыр, мы яго вельмі любім. Ён як плаўлены, абсыпаны арэхамі і ўнутры з такой ананаснай начынкай. Вельмі смачны, нам вельмі падабаецца. Ёсць яшчэ, да рэчы, крыху іншай фірмы. Нам ён падабаецца крыху больш, але ў гэты раз не было. Далей я вельмі люблю менавіта вось такі снікерс. У нас у Беларусі, да рэчы, я яго не сустракала, ела толькі ў Вільні. Вось, і ўбачыла тут, і мне вельмі падабаецца. Ён, магчыма, крыху такі лягчэйшы за звычайны снікер, і мне вельмі падабаецца. Далей узялі вось такі мус паспрабаваць. Вельмі класная фірма, швейцарская. Яны робяць шмат чаго смачнога і варенне. Мы, да рэчы, сёння, падаецца, узялі варенне гэтай фірмы. І вось йогурты, і сырочкі, якія я заўсёды хачу знайсці, і нешта ніколі на іх не трапляю. Карацей, вельмі смачныя. Далей мае любімыя буракі. Розныя салаты дадаем, ці нават проста так я магу іх есці. Вось такі сок. Ён як звычайны сок, але ў такой вялікай упаковцы, коробцы. Я думаю, што летом, калі мы будзем хадзіць на шпацыр, гэта будзе наш проста любімы сок, які мы будзем з сабой браць. І зараз вось узялі паспытаць. На сняданак узялі вось такія ўжо гатовыя аладушкі. Я іх і сама раблю, але вось мы адзін раз взялі гэта, і нам вельмі спадабаліся. Яны ўсяго 5 хвілін разагреваюцца ў духоўцы, і вельмі зручна, калі не хочацца штосьці рабіць раніцай, то вельмі яны выручаюць. Далей захацелася чагосьці салодзенькага, взялі вось такую мілку. Філадельфія наша любимая. Ось такая колбаска на бутерброды. Міні-моцарелла. Десяток яєк. Взяли поспитати ось таку гарбатку з мятой і клубнікай. Дзесьці убачила у тиктоке, што дзяўчыне вельмі падабаецца менавіта вось гэта нямецкая гарбата, і нешта я купілася і захацела таксама паспрабаваць. Гэта малінавы джэм, як такі фруктовы крэм. Кукуруза, любім дадаваць яе ў салаты ці ў лазанью. Цельнозерновый батон такі для сэндвича. Масло. Мой любимый сыр. Ужо з травамі. Так само вельмі пасуе да салаткі.
другая коробка великая сока. Это уже с голубикой. С голубикой и ванилью. 2 авокадки. Я пока не научилась нормально их выбирать. Или беру, короче, и темнейшую, и больше зеленую. Але подається больше темнейшая, и они смачней. Я уже не хапаю места. Это просто гвоздь программы. Дима захотел нарешті поспитати сосиски мариновані. Я була супроть, але і він вельми хотів це зробити. Ось, я думаю, що може ви бачили, що німці люблять сосиски у будь-якому вигляді і у таким так само. Не ведаю, що це буде, але, ну, короче, ми це взяли. Это хлеб вельми смачний, з городнинкою. Ось такі вельми смачні цукерочки, без цукру. Ось, до речі, бачите, по-німецьку цукор так само, цукор. Ось, ну, є кілька таких слов, які вельми легко запам'ятати, тому що вони криху повторяються на наших мовах. Далі цікаво, що у їх, ну, в Германії нема сметани як такової, і є її заміняльник, це заурзана, це кислі сливки. Ось, і ось там заурзана 10%, це майже завсёды, а уже коли ти хочеш сметану криху густейшую, ты уже берешь туды крем-фреш. И он, да, 30%, и он больше таки густенький. Ну, и по смаку я бы не сказала, что это докладно наша сметана, але что-то такое. Тут есть и наша сметана, не наша, але там литовская, польская, але она чомусь бывае вельми редко. Вось, але коли она бывае, я беру яе у некалькіх экземплярах. Взяли паспрабаваць вось такі йогурт, гэта вельмі добрая фірма таксама. Вось з трускаўкамі. Такая вялікая шкляная банка. Магчыма, будзе смачны. І вось такая вареная колбаска. Мы таксама ўжо полюбілі. Звычайная колбаска куриная. Вось такая атрымалася распакоўка прадуктаў. Спадзяюся, камусьці было цікава, камусьці было карысна, магчыма. Вось, дзякую, што правялі сённяшні дзень разам з намі. Буду здымаць відэа часцей, буду старацца. Вось, усім добрага дня. Дзякуй за прагляд.